Вітаем вас усіх. Было падарожжа у нас по полю цудаў і убачылі пілу электрацепную Парма М. Такая гэта цікавая піла, таму што яна выпускаецца яшчэ з часоў савецкага веча, калі было Савецкага Саюза. З 88-го года альбо 87-го года, но наша піла маладзейшая, яна зроблена пасля 94-го года. Дастаткова цікавая піла ў тым плане, у тым сэнсе, што у яе няма змазкі, якая падаецца на цэп. Масла сюды не капае, і таму трэба перыядычна самім браць і неяк змазваць цэп. І, дарэчы, гэта такая цікавая ідэя ў іх, што толькі зараз на вытворчасці піл Арыгон дайшлі да гэтага. А ў іх такі метал на цепях, які не трэба змазваць нічога, пілі і ўсё. А тут трэба змазваць. Ну і што, прадавец нам сказаў, што гэта дастаткова працоўная піла, там нейкія дробязі, і ён нам можа аддаць за 15 рублёў. Гэта прыкладна нават $6. Ну і зразумела, мы не змаглі устаяць перад такім коштам, набылі ее, уключылі у напругу, далі у розетку уключылі, і што, толькі пшык, гудзіць і ўсё астатняе. Пачалі разбіраць. Первое, што мы выяснілі, вытлумачылі, вот тое, што гэны якар цалкам згарэў. Тут не адна ламеля паміж сабой, калі зводзіцца, то вельмі вялікія супраціў у іх, і бачна, на баране такая вось нейкая дорожка прабілася напругай. Все, гэны якар, ён не прыдатны для працы. Мы паспрабавалі, шукалі шмат аб'яў, што матаюць якара, але якара для такіх электрарыштунку не матаюць толькі для трохфазных рухавікоў вялікіх. А тут пры намотцы вельмі важна, ну, зразумела, дыяметр, а таксама углы, пад якім кладзецца намотка, каб саблюсці тое, што неабходна магутнасць. Таму гэны якар непрыдатны для працы. Трэба шукаць. Статар мы празванілі. Статар такі цікавы, дарэчы. Тут выходзіць з яго тут 3 драты проводы і тут 3 проводы. Один из этих проводов сунется на шчоткі, вось тут адзіваецца, шчотачкі, а 2 других гэта абмотка. Усе цэлыя яны, і супраціў, што з правага боку абмоткі, што з левага аднолькава. Дарэчы, шчоткі, якія тут стаялі, вось калі вы паглядзіце, вось такім былі яны стане. Цалкам з'едзены, і гэтыя шчоткі хутчэй за ўсё і з'елі наш калектар у ротары. Яны з'елі і сапсавалі. Калі б гаспадар глядзеў за гэтай рэчаю, то яны б яшчэ працавалі. Што тут яшчэ цікавага? Цікавага вось такое, як гэта сказаць, тут дроселі і кандэнсатары. Хутчэй за ўсё гэта ад радыёпамех так зроблена па-савецку, надзейна. І у якасці выключальніка используется автомат защиты, якія выкарыстоўваюцца, дарэчы, у авіяцыі на 10 ампер, таму што гэта піла, яна на 2 киловатта. Так, што тут яшчэ такога адметнага? Гэта тое, што рэдуктар, бачыце, які надзейны. То есть яму працаваць і працаваць, яму няма зносу гэтаму рэдуктару. Уже колькі гадоў, а гэта не канічная пара, а вось так 2 цыліндры працуюць, і вельмі надзейна. І нам, дарэчы, гэта дапамагло адкруціць вось гэную шэсцерню. Тут звычайная разьба ў яе. Мы дапамогай вось гэтага адкруцілі яе. Тут мацавалі і адкручвалі. Так, што тут яшчэ? Ну, падшипнікі тут, кстати, такі цікавы падшипнік вот 180-503. Ён такі шырокі падшипнік. І ён нармалёвы, мы яго пакінулі. Астатнія падшипнікі, тут у нас быў 201, мы памянялі, 203, і тут у нас стаіць 202. Вот. 4 падшипнікі. Потым мы шукалі гэтыя самыя якара і знайшлі. Один якар у нашым горадзе мы знайшлі. Было ўсяго 2, один знайшлі. Зараз я вам покажу. Вось такая прыгожая коробочка. Вось ён як выглядае гэны якар. Ён адразу шоў з 201 падшипнікам.
Сюды мы со старого якора поставили такую адмысловую шайбу пластиковую. Ну, и она, видать, ахоўвае ад таго, каб сюды пыл не шел на подшипник. Альбо, магчыма, калі уже зусім разбіўся подшипник, каб шарыкі туды не выскочили. Яны таксама адрозніваюцца вагой. Тут, наконт таго, што металлічка, такая металлічная крыльчатка, ён цяжкі больш, гэты больш лёгкі, але яго больш лапасцей. Ну і я спадзяюся, што яны ўсе будуць працаваць як залежна. Ну і тут вот няма, дарэчы, брані на абмотцы. І мы празванівалі калектар, усё звоніцца як патрэбна. Кожная ламелька паміж сабой звоніцца добра. Так, чым яны тут яшчэ адрозніваюцца? Ну, дыяметр крыльчаткі тут 94, гэны вось 4 мм на сантиметр адрозніваецца. Вось гэты будзем усталёўваць, а гэны пойдзе уже у металлолом. Гэная піла уся цалкам, яна важыць ажно 9 кілаграм. Прычым медзі тут амаль кілаграм. І нават калі яе здаць на медзь вот, цалкам, то ўсё роўна па грашах яна будзе нам выгадней. Але мы будзем яе старацца даць ёй новае жыццё. З 503 подшипника мы с такой сняли ахоўную шайбу. Тут смазки уже нема, тому мы возьмем литьевой смазки германской, немецкой и сюда закладем, а потом аккуратно все это закроем. Достали редуктор, поглядели. Тут у нас прикладно с миллиметр вал над шестерней выступая. Троху тут люфт есть, но он от подшипника не залежить. Зараз мы зробим сюда смазки, покладем и будем збирать далее. Якор у тиски, подклали фанеру, поставили на место редуктор. И зараз, выкарыстоўваючы такі вось форсаўскі зажим для зварной працы, вот мы заціснули, трэба нам супраць часовой стрелки крутить, каб шестерня там заціснулася добра. Так мы здымали, дарэчы. О. Вот такую мы выкарыстоўваем смазку. Заклали для подшипников. Заклали сюда и подрыхтовали для монтажу. Старая тут была такая прокладка паранитовая, она уже порвалась. Тому мы зараз зробим обезжирим тут и покладем автомобильный герметик. Вось. Ренсол. Вельми якостный. Бензой обестлушчили, обезжирили. И зараз будем робить папа с мамой злучэнне. О! Выдатна. Гермет выйшаў, усё будзе добра і якасна трымацца. Тут яшчэ такія стаяць цікавыя вінцікі. У іх вось такія гровер-шайбы, таксама зробленыя пад конус. І зараз мы ўсё гэта замацуем. Паставіць на месца статар не так-то і лёгка. Тут трэба троху ведаць хітрыкі. Вось один дрот тут, калі ласка з абмоткі, он сунецца роўна і трапіць у сваю адтуліну. А другі дрот, як мне сказаў мой сынок любимый, вось так павінен ісці. Гэны трохи сюды загибаецца, тут под таким уклоном, и так само выходит. Тут у нас есть такие две адмысловые адтуліны. Вось яны, одна и другая. И вот так трэба будзе іх зараз збіраць. Разбіраць было прасцей і лягчэй. Ну вось, калі ўсё правильно зрабілі, вось так выглядае гэтыя наши выводы. З гэтага боку тут вось буквачка В, гэта вверх, і вось так мы павінны злучыцца. Вось так выглядае наш статар. Зараз трэба зрабіць злучэнне папа, мама з якором будем злучаць. Шчотку мы вырашылі не перапаивать. Мы ставим ее вот так, потом пружиной утискаем вот так, и гэтым замком щелк замкнем и поставим свою клемму. Вот так выглядае одна щетка, другая щетка. И тут цікаво, такий замок зроблений, не то что зараз у рештунку зверху пластиковой гайкой прикручивается, а бачите, такий карболитовый замочек, и хоп, потом скобочкой, скибочкой затискается. Собрали электричную частку нашей пилы. Что мы тут зрабілі? Першае, что позначили, згодна схемы электричной
колеры зеленый ды чырвоны. Тут павінны быць зеленые идут на шчотку з катушкі L1, гэта каб яны надта не іскрылі контакты. Ну і тут пачаткі дзвюх абмотак, якія ідуць туды. Таксама мы змянілі цалкам электрычны кабель сілкавання, зрабілі яго 3 на 1,5 кг, каб ён на марозе не зламаўся, бо у нас не было 2 на 1,5, мы выкарысталі вось, калі ласка, 3 на 1,5. І тут был зломаны гэны такі ахоўны трубачка, тут мы выкарыстоўвалі тэрмоусадачную трубку, каб была жорсткасць і яно не ламілася. І тое самае і тут, каб тут надта хутка не пераламляліся правады. Першае ўключэнне спрабуем. Ну, працуе добра, без гула, без нічога, все будем збіраць далей. Працуе выдатна. Шчоткі пакуль не прыцёрліся добра, але вось працоўны якар. Все у нас падрыхтавана для пуска. Шину поставили старую, цепь поставили, уключаем. Ага, розетку не включил. Выключаем. Отремонтовали.